Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэты наш стрым па традыцыі можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках: Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. 4 жніўня з жыцця пайшоў лідар гурту «Нейрадзюбель» Александр Кулінковіч. Прайшло колькі часу, і вось нарэшце 25 кастрычніка у зале Prime Hall пройдзе канцэрт, прысвечаны памяці Александра Кулінковіча. Пра тое, хто і што будзе рабіцца на гэтым канцэрце, мы сёння пагаворым з арганізатарамі мерапрыемства Владимиром Плавінскім і таксама былым удзельнікам гурту «Нейрадзюбель» Максимом Паравым. Добрый дзень, шановнае гаспадарства. Давайте з самага пачатку. Ўсё ж такі канцэрт такі зборны. Хто будзе выступаць, хто бярэ ўдзел? Ну, удзел у канцэрце бяруць, напэўна, найгучнейшыя імёны беларускай рок-музыкі сучаснай. Калі пералічыць усіх, болей за 15 вакалістаў граюць. Гэта Лявон Вольскі, Зміцер Вайцюшкевіч, ну так і не запомніш усіх. Владимир Пугач, Олег Хоменко, Олесь Таболич, Денис Тарасенко, РСП, Юрий Стыльский, Олесь Лютыч, Олесь Мышкевич, Ангус Торнадо, Игорь Ворошкевич, конечно, Зоя Сахончик, Александр Помидоров, Лесли Наев и гурт велосипедистов, сайт-проект Александра Кулінковича. Ну вось, столькі людзей. Макс, а якім чынам я ведаю, што і ты пасля столькіх гадоў выйдзеш на сцэну разам з удзельнікамі гурту «Нейрадзюбель». Як адбіралі песні? Хто будзе якую песню выконваць? Ну, я хотел бы сказать, что я вообще, в общем-то, с группой как-то и не уходил. Долгое время меня люди не видели на сцене, но я всегда был рядом с группой, и все те программы, которые выходили у «Нейрадзюбеля», начиная от «Танков», заканчивая «Першим», я принимал в них активное участие в обеспечении, так скажем, как бы этих программ, чтобы они вышли и были такими, какие они есть. Вот. На этом мероприятии у нас будет сниматься фильм «Память Саши Кулінковича». Это будет концерт памятный. И этот фильм очень важен и для меня, и для группы, и вообще, мне кажется, для истории. Поэтому я специально для этого пригласил очень профессиональную компанию из России, это Free Motion Group, очень крутые, известные. Самое известное, что они делают сейчас, это «Квартирника Маргулиса» снимают. Также режиссер Кирилл Попакуль, это белорусский КВНщик, чемпион КВН. Вот, он режиссер, и он очень сказал, что я рад был бы выступить в этом качестве, потому что очень люблю группу «Нейрадзюбель» с детства, с юности и так далее. Вот, большой фильм. Вот, плюс на этом мероприятии нам хотел бы тоже сказать спасибо огромное компании Welcome и Вока ТВ, которые обеспечивают прямую трансляцию концерта в сеть. То есть это будет лайв, который онлайн, те, кто не смог прийти на концерт, они смогут это увидеть по телевизору. Но хотел бы еще обратиться к людям, которые думают, идти, не идти. Я бы сказал, конечно же, идти, потому что это мероприятие, как минимум, есть возможность сказать слова, попасть в фильм, потому что все это будет записано, будет взято интервью у всех, кто захочет их дать, вот, от обычных людей и до друзей, и как бы музыкантов, всех будут опрошены, и весь материал будет положен в фильм. Вот как-то так. Ну, гэта вельмі важное пытанне. Ты крыху, правда, апярэдзіў. Я хотел крыху на пазней яго задаць. И я, конечно же, выйду на сцену. Да, я про тое, вот столькі песен. Я ведаю, што будзе, ужо запланавана, вот перад Максам ляжыць такі канцэртны сцэнар, там 38 песен. Гэта амаль на 3 гадзіны канцэрту. Столькі выканаўцаў, вот як Владимир сказаў. Як дзялілі песни? Кто якую песню будзе выконваць? Это был очень сложный такой болезненный процесс. И, понимаете, у «Нейрадзюбеля» за всю историю было очень много написано песен. 16 альбомов. 16 альбомов, да. И песни, есть очень хорошие песни, и кто-то начал выбирать самые хиты. Как в «Дюбеле» мы называли всегда это боевики.
Но в какой-то момент люди начали понимать, что они просто не могут спеть эту песню. И мы пробовали разные вокалисты брать разные песни, у кого как получится, у кого-то не получалось, брали другую. Кастинг таки робили на песню. Был кастинг, да, это очень болезненно. Даже сейчас, на данный момент, есть еще песни в кастинге. Сегодня у нас вечером будет генеральный прогон, 4-часовая репетиция огромная, где мы будем дотачивать все до конца, потому что это, должно... Ну, добра, вот такая ситуація. Вот, скажем, Вольскі хоче, каже, вот я буду гэтую песню спевать. И там, скажем, і Варашкевич каже, не, я буду гэтую песню спевать. Вот як і абодва нормально гэтую песню могут выканать, як дзяліць? Ну, у нас таких проблем не было. Потому что Варашкевич, он бы сказал, ну, так пускай поет. Он такой спокойный. А Лявон адразу выбраў для сабе спецыфічныя такія песні, якія іншыя не хацелі браць. Ён вырашыў, мы не пойдзем лёгкім шляхам. Так. Увогуле абмяркоўвалася версія Петровай на беларускай мове, но вырашылі, што не будзем. Это было б, конечно, вельмі, вельмі цікава. Владимир, чаму выбралі Prime Hall? Ну, ўжо пра гэта размаўлялі некалькі разоў. Ад пачатку мы думалі рабіць канцэрт у Рэпабліку, гэты канцэрт памяці. І быў сумнеў, ці збяруцца людзі так хутка, бо ўсё так аператыўна робіцца. Вырашылі рызыкнуць зрабіць Prime Hall. Александр хацеў зрабіць там юбілей гурта 30-годдзе праз год. У 2019 годзе літаральна за некалькі дзён да гэтых трагічных падзей гэты канцэрт абмяркоўваўся літаральна там за 5 дзён. Восеньскі канцэрт у Рэпабліку, які хацелі рабіць, і гэты юбілейны канцэрт. Ён вельмі хацеў там даць сольнік, увесь час сумняваўся, атрымаецца ці не сабраць. Ну і вось, на жаль, без яго, а можа і з ім, напэўна, Александр будзе з намі. Па крайней меры, ён быў бы, я думаю, вельмі рады бачыць заўтрашні аншлаг у гэтым зале. І да таго ж гэты зал дае магчымасці і зрабіць і якасны фільм, і якаснае святло, і якасную праекцыю, таму Prime Hall. Ну, я думаю, что для Кулінковіча і нейрадзюбеля, які ў свой час былі ў спісе забароненых гуртоў, выступіць у зале, які знаходіцца праз дарогу ад прэзідэнцкай рэзідэнцыі, гэта знакавая такая падзея. Ну, мы об этом на самом деле не думали, вот этих аналогий. Просто хорошее место, большой зал. Вот. Была мысль вообще дворец спорта, эти вход свободный. Но свои нюансы были. Якія сюрпрызы? Вот апроч галоўнага сюрпрыза, што столькі вядомых, можна сказаць, генералаў айчыннага року выйдзе на гэтую сцэну, вот якія яшчэ сюрпрызы падчас канцэрта? Сюрпрызы лепей хай Макс распавядзе. Ну, у нас будет очень много... Я намекаю, вот Макс сядзіць, і я ўжо атрымаў такі вот выдатны прэзент, так что давай вот пачнем з гэтага. Да, то есть... Мы с моим другом очень хорошим нарисовали вот эту майку, сделали памятную. Они там будут продаваться. Вот, будет продаваться очень много различных там, сувенирной и фанатской продукции, которая еще пока никогда не продавалась. Наш человек, который Олесь Мишкевич, который занимается продажей нашего всего мерча, вот, Мазаник, да, я прошу прощения. Мышкевич петь будет. Да, Мышкевич будет петь. Я путаю. У нас Олесей столько в программе, что Лютыч, Мышкевич, Тоболич. Вот, я прошу прощения. Вот, будет продаваться очень много продукции. Это продукция, все деньги, полученные с продукции, пойдут на память Саши, потому что нужно сделать памятник, нужно сделать... Я очень хочу издать книгу вот, стихов, книгу прозы, потому что Саша очень много прозы. Вот мы с Владимиром сделали такую вещь, будка, тумба на входе в парк Горького с афишей, и там сзади сделана газета. Она состоит полностью из Сашиных отрывков из его статей, из каких-то вещей, которые он писал. И там можно почитать, можно сфотографироваться, еще пока не поздно, там ее снимут, наверное, 26-го уже. А там есть что посчитать и поплакать. Там все бьет прямо в сердце.
Ну, значит, такая вот сувенирная, скажем так, ці, может быть, памятная продукция, присвеченная и Кулинковичу, и Дюбелям, будет на концерте, подчас концерта можно набыть. Сделали издание, антологию Дюбеля на там, 10 альбомов, 10 дисках будет такое собрание коллекционное. Вот такой очень небольшой тираж. Ну, будет очень много различной продукции будет продаваться. Ну, я так боюсь, что такие, коли невеликий наклад и коллекционное выдание, и 10 дисков, то это дороговато будет коштовать. Все смотреть будет по месту. Я по цене пока не могу сказать. Ну, я думаю, что все будет не дороже, чем обычно это набывается в магазинах, в крамах. Владимир, на афішнай канцэрце напісана 18+. Ці азначае гэта, што маладых прыхільнікаў гурту не пусцяць на канцэрт? Маладых прыхільнікаў гурту, конечно, пусцяць на канцэрт. Гэта такія нормы сучаснага заканадаўства, якія з'явіліся год таму. У гэтым годзе яны асабліва сталі кантралявацца. Гэта азначае, што вольны ўваход без дарослых дазваляецца з 18 гадоў. Гэтая маркіроўка стаіць на ўсіх рок-фэстах гэтага года і на большасці вялікіх канцэртаў, асабліва там, дзе прадаецца піва, а піва, конечно ж, на канцэрце Дюбеля, куды ж без яго. Вось, але дзеці любога ўзросту з бацькамі, з дарослымі могуць прыходзіць на гэты канцэрт. Я яшчэ да канцэрта. Вот мы сказали ўсё ж таки, што 3 гадзіны канцэрт. Макс, вот 3 гадзіны без антракта, без нічога. Да. Дело в том, что я так понимаю, что этот концерт для настоящих поклонников группы, они, придя на этот концерт, они не будут хотеть, чтобы он закончился. Вот, это очень важное мероприятие. И я очень прошу всех, кто придет на концерт, у нас двери Прайм-холла открываются в 6 часов, хотя концерт заявлен в 7 часов, для того, чтобы все могли войти, потому что у нас очень мало времени, и мы хотели бы, чтобы все попало в кадр. Гэта быў намёк на тое, што лепей не спазняцца, не прыходзіць у апошні момант, таму што тады шмат людзей, натоўп людзей перад гэтымі прапускнымі пунктамі, так бы мовіць, кантролем, і можа зацягнуцца канцэрт. Ёсць такая, ну, звычайна ж ёсць такая практыка, там пазней пачалі, пазней скончылі. Я так разумею, што такой магчымасці у вас не будзе, Владимир. Ну, магчыма, і скончым пазней, як там ужо нам Прайм-холл пойдзе на саступкі, бывае такое, але ну все роўна, нават калі мы і пазней зможам скончыць, пачаць все роўна трэба будзе больш-менш час, таму просім всіх не спазняцца і не адцягваць. Ёсць такая традыцыя перад канцэртам зайсці ў кавярню, там трошкі выпіць піўка, там все ёсць у Прайм-холле, ў любой колькасці, па даступных коштах можна гэта ўсё на месцы. Мы перарвемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё і працягнем размову з нашымі гасцямі ў студыі Максам Паравым і Владимиром Плавінскім пра канцэрт памяці Александра Кулинковича, які, я яшчэ раз нагадаю, адбудзецца ўжо заўтра, 25-го у Прайм-холле. Лет в 20 стали стареть, сменили кастеты на пистолет. Белые розы убили в снегу, слово fuck you учили по видаку. Веселый бардак, то с кайфом, то с болью. Твой красный пиджак, проеденный молью. Налея Моретто, я пью эту гадость за тех, в ком еще группа крови осталась. И ради забавы, и ради прикола фишка легла под кого-то другого. В кармане и в сердце большая пустыня. Мы как дрова для большого камина. Займи мое место, примерь мою цену. Возьми мою руку, сожми мою вену. И если ты тоже остался в живых. Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю, студыя Ольга Міцкевіч. Каротка пра асноўныя падзеі. Беларуская федэрацыя футбола падала другую заявку на правядзенне матча за спецкубак УЕФА.
Правесці яго плануецца ў Мінску на абноўленым стадыёне «Дынама», якому афіцыйна надалі 4-ю катэгорыю УЕФА. Повышенное утрыманне цезію-137 выявили специалисты 20 пробах грибов и ягод, забруженных радыенуклидами лясоў Лунінецкага, Пінскага и Столинского района. Часцей за все радыенуклиды выявили у сыраежках, лисичках, польских грибах, груздах, а таксама у чарніцах. Я нагадаю, что напрыканцы минулого года у Франции затрымали 3,5 тонны белорусских грибов. У их выявили следы радыеактыўнага цезію-137. Жыхары Вілейскага района наракаюць на непрыемны пах з палёў. Выявілася, што Вілейскі малочны камбінат вывозіць на палі адкіды ад перапрацоўкі сыраваткі для угнаення. Менавіта ад іх і ідзе вось гэты непрыемны пах. Але вытворцы запэўніваюць, што ніякага крыміналу тут няма, бо праект адпавядае нарматыўна-прававым актам Беларусі. Сёння зранку выйшаў на волю з бабруйскай калоніі нумар 2 актывіст анархісцкага руху палітвязень Зміцер Паліенка. Пра гэта паведаміла ў сацсетках актывістка Марына Насенка на Мінскім вакзале. Яго сабраліся сустракаць сябры і паплечнікі. Вольга Міцкевіч, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і мы працягваем наш эфір разам з маімі гасцямі, арганізатарам канцэрту памяці Александра Кулінковіча Владзімірам Плавінскім і арганізатарам таксама і удзельнікам нейрадзюбеля Максам Паравым. Яшчэ раз добры дзень. Макс, у мяне гэтым разам будзе найперш да цябе пытанне. Адразу пасля таго, як Саша пайшоў з жыцця, удзельнікі гурту сказалі, што ўсё ж такі Александр быў лідарам. Ён пісаў песні, на ім усё трымалася, на яго харызме. І, маўляў, ўсё, нейрадзюбель памёр фактычна разам з ім. Ўсё ж такі, як удзельнік гурту, скажы мне, я разумею, што не ў тым ужо амплуа, магчыма, не ў такім выглядзе, але нейрадзюбель будзе жыць? Я очень хочу, чтобы группа Нейрадзюбель жила. У меня есть несколько разных мыслей по поводу этого всего, но я их пока просто вынашиваю, и нам надо сделать этот концерт. Гэта ты выношиваешь, пакуль яна ў цябе, то есть ты не размаўляў на гэтую тему с остальными удзельниками команды? Нет, потому что я знаю, как это донести до ребят. В группе Нейрадзюбель всю жизнь группа была как семья. То есть Саша писал песни, писал тексты, музыку делала группа всегда. И иногда Саша говорил просто, здесь надо пожестче, помяснее, или здесь сделать здесь такое послезливее, что-то или ударить конкретно. Да, але як эту слезу добавить уже музыканты. Это когда мы, ребята, делали что-то, он через себя пропускал это и говорил, вот это хорошо, или вот это не надо, или вот так и так. То есть, там коллективное творчество происходит, обычно в группе. Конечно, Саша это лидер, и все вообще без, даже кого-то выделить нельзя. Они сказали, что они только сейчас начали понимать Нейрадзюбель. Все музыканты, которые работают в этой программе с нами, даже тот же Игорь Ворошкевич, он всегда относился очень легкомысленно, очень уважал группу, говорит, я легкомысленно, а когда начал, просто сам попробовал песни, а когда попробовал, то почитал текст и вник и проник в глубину и понял, что это очень, очень серьезно. И это мало кто замечает. Фанаты, они это чувствуют, им нравится сочетание текста, какого-то текста, иногда очень странного, и музыки. Но это такая живопись, это стиль Кулінковича. В этом как раз весь Нейрадзюбель. Плюс еще подача самого Кулінковича конечно, на сцене. Да. Это заменить, конечно, невозможно будет никак.
Ну але ўсё ж таки вот ты кажаш, вынашваеш у галаве нейкія там планы, каб жыццё каманды працягвалася. Вот як ты это бачыш? Вот якія ёсць магчымыя варыянты? Новы вокалист? Пока я не буду забегать вперед, вот, Дмитрий, прошу прощения, но я пока думаю о концерте, о том, что должно произойти завтра. Ну, в любом выпадку, вот, Владимир, да, коли ласка. И еще я хотел сказать отдельную благодарность всем музыкантам, которые поют с нами завтра. И еще очень большую благодарность выразить группе «Нейродюбель», потому что, я не знаю, как они... Вот это просто стальные ребята. Саша вырастил стальных ребят, которые мне... Первый месяц даже гитару в руки брать, я не мог, потому что и музыку слушать не мог, потому что меня просто сразу накрывало. Вот, а ребята работают, репетируют там каждую неделю, встречаются, репетируют, и в группе велосипедистов, вот, и готовятся, и они молодцы. Поэтому я еще раз скажу, завтра будет хороший концерт, приходите. Владимир, я просто працягну гэтую тэму. Вы на пачатку сказалі, што яшчэ да смерти Александра вы з ім абмяркоўвалі магчымасці арганізацыі канцэрта там юбілейнага там у 19-м годзе, восенню 18-го года. Гэтыя планы без Александра застаюцца? Вот ёсць думкі ўсё ж таки ажыццявіць тое, што ён хацеў? Тут цяжка сказаць, тут хутчэй да Макса пытанне, як гэта ў далейшым будзе. Я просто арганізатар канцэртаў, мне такіх канцэртаў як Вольскі, Крама, Нейродюбель. І, канешне, калі гэта здарылася, просто такі быў удар, цяжка было ўсведаміць. Адразу з'явілася думка, што гэты канцэрт варта зрабіць. І фінансавае становішча сям'і там таксама, гэта важнае пытанне, гэты помнік усталяваць і гэтак далей. Ну і проста увекавечыць памяць такім канцэртам. А што будзе далей, гэта цяжка, немагчыма казаць. Ввогуле на восень, на лістапад планавалі, вось ён павінен быў ехаць на Крыт, по-моему, ці куды, у кастрычніку, у адпачынак. І па вяртанні мы планавалі ў Рэпабліку канцэрт, дзе будуць з кожнага альбома Дюбеля па 2 песні, усяго 16 альбомаў, па 2 песні. Адну выбірае сам Кулінковіч, адну слухачы. Ну, вось гэта не ажыццявіцца, будзе такі канцэрт, што далей гэта... Ну, может быть, это будет трибьют, который как бы 30 лет, такой уже второй трибьют, Нейродюбель. Первый был уже сколько лет, 5 назад, вместо подписи. Но он не издался, насколько я помню. Вот его тоже можно было бы издать, потому что там великолепная программа. Ну, вот. Глядзі, у нас ёсць такі супольны праект «Народны альбом», ёсць супольны праект «Народжаны тут». Чаму не можа Нейродюбель стаць таким супольным проектом? Почему бы нет? Я был бы только за. Добрая думка. На самом деле, этот концерт, когда изначально планировали концерт, было тоже с музыкантами, со всеми. Мы сразу создали группу, в которой мы общались по поводу, как это будет, что. И были предложения сделать, чтобы все группы, все музыканты с группами вышли. Но я сказал, что вот с ребятами с Дюбеля поговорил и сказал, ребята, вот должно быть так, Дюбель, Нейродюбель на сцене. Может быть, это последний концерт ваш. Поэтому только группа Нейродюбель и вокалисты, которые исполняют Сашины песни в оригинальных аранжировках, практически ничего не меняют. То есть так, как Саша пел, вот тот музыкальный подклад, под который пел Саша. Ну да, я так разумею, што ўсё ж таки было, пэўна, цяжкавата падабраць песні пад іншых вакалістаў. Так, тое, што лёгка спяваў, скажем так, Кулінковіч, можа не справіцца спець, я не ведаю, там, які-небудзь Войцюшкевіч. То есть, вот, а можна сказаць, там, да прыкладу, якія песні Нейродюбеля будзе выконваць Вольскі? Да, Вольскі будет выконваць... Можа одну сказаць ці абедзве? То есть, по 2 песні. Ну, одну давайте скажем такую, и для затравки. Одну уже ведаешь люди. В Беларусь убирали, знают же вот люди. Вот, но он будет еще выконывать песенку. Добро, вот Беларусь Убер Алис, а почуем от Вольска. От Войцюшкевича что? Резиновый дом. Резиновый дом у выкананні Войцюшкевича, только дзеля гэтага, я думаю, варто сходить. А Варашкевич что выканает? Причем он будет исполнять его не на французском. До речі, атрымалася адразу з першага разу, хоць і былі сумневы, адразу класна атрымалася. А Варашкевич что будет выконывать? Варашкевич будет выконывать 3 песни. Вот. Одна из них маленькая песенка. Вот. Будет «Ехали уроды». Еще будут песни.
Ну, я вам скажу, вот две, нават три вот этой песни, якія были названы: Вольский, Беларусь, Убер Алис, Резиновый дом у выкананні Вайцюшкевича и переехала комбайном у выкананні Варашкевича. Только дзеля гэтага уже варта ісці на концерт, не кажучы про то, что там будет вельмі шмат выканаўцаў, лепшие песни нейрадзюбеля. Владимир, я помыляюся, ці вот мне были такие чуткі доходили, что, магчыма, у канцэрце возьме ўдзел і будзе выконваць песню Кулінковіча Александр Саладуха. Ну, такія размовы былі, і тым больш у чэрвені гэтага года яны разам выступілі на сцэне панскага базара, спелі чужую мілую. У Александра Саладухі вельмі шчыльны графік, ён сказаў адразу так: вы мяне ў афішу пішыце, мяне будзе заказное мерапрыемства ў гэты вечар, калі я паспею з яго, то прыеду. Але ён выказваў жаданне сам выступаць, ператэлефаноўваў некалькі разоў, каб напрошваўся, можна сказаць. Не, конечно. Не, ну я жартую. Такім чынам, гэта, магчыма, будзе яшчэ адзін сюрпрыз канцэрта, што нечакана выйдзе на сцэну Саладуха. Под вялікім пытаннем, але все магчыма. Ну, там вообще будет еще много других сюрпризов. И те люди, которые не смогли выйти на сцену, потому что, когда формировался список, кто будет петь и что будет петь, были сотни предложений, сотни. То есть в какой-то момент просто пришлось сразу отказывать людям, потому что все хотели сделать песню, все хотели сделать это. Вот я тоже прошу прощения, что не все попали, но у нас не резиновая программа, и тут очень... И Прайм-холл не резиновый. И Прайм-холл не резиновый. Сотні жадаючых, я нават крыху здзівіўся такой лічбе. Я не думаў, што ў нас столькі выканаўцаў, якія, прычым, захацелі бы выконваць песні Кулінковіча. Одно дело, вот, безумоўна, вот, кампанія, тыя ўсе, хто назвалі, яны былі, ў прынцыпе, такімі сябрамі па жыцці, сябрамі па музыцы і Александра, і нейрадзюбеля, але шмат людзей, якія, ну, как бы, можа быць, і не любілі нейрадзюбель, і по-рознаму маглі ставіцца да Кулінковіча, і тут раптам жаданне выйсці і заспеваць гэтыя песні. Да, звонили молодые группы, которые как бы выросли на нашей музыке, и они... Мы хотим поучаствовать, вот хотим участвовать, сделать там то. Вот есть такая мысль собрать просто вот группы, чтобы они сделали свои аранжировки, просто собрать максимальное количество вот любых песен. Одну песню могут сделать там 3-4 там разных исполнителя. Просто, ну, собрать такой большой кавер-альбом, что ли, трибьют. Может быть, он будет двойным, тройным, там, не знаю. Все ж таки, як плануецца правесці гэты канцэрт по настрою? Гэта вот, ну, давайте, Саша сышоў, і давайте вот сядем і поплачем, але Саша сышоў, ён пакінуў нам свае класныя песні, давайте порадуемся, вот, як на звычайным канцэрце. Именно так. Канцэрт будзе пазітыўна-кранальным. Я был на презентации альбома «Перший», и там, скажем, вот песня «Перший», «Перший пайшоў», відэашэраг ззаду, мы памятаем, что там было, там символика национальная. Наколькі зараз плануецца ўжываць вот той же самый відэашэраг, да прыкладу? Ну, відэашэраг Макс рабіў там. Да, мы делали видео подкладки, видео, заставки. Будет лайв-видео выводиться на сцену, потому что в зале будет работать 7 камер стационарных, ну, точнее, 4 стационарных, 2 на сцене, 3 гуляющая по залу, и еще кран будет. Вот. То есть это будет, там будет снято все всевозможные варианты раскладки. Ну вот будет, ты сказал уже онлайн-трансляция. Да. І будзе здымацца фільм. Можа, ўжо ёсць планы, нават і папярэдняя дамоўленасць, каб гэты фільм паказаць по БТ, да прыкладу? Нет, пока такого не было. Я этот фильм делаю для того, чтобы он был в группе. Вот о том, ну, как вот запечатлеть это событие. То есть он будет, что главное, что он будет принадлежать группе «Нейрадзюбель», все права на этот фильм. И это очень важно. Пакуль Вока ТВ. І, да рэчы, вось не ўзгадалі, але падчас Вока ТВ будет своя версия. Лайв-версия. І, што немалаважна, падчас гэтай версіі
будзе бягучай очень. стракой бегчы дабрачынны рахунак, на які можна будзе тым, хто не змог прыйсці на канцэрт, але таксама хоча паўдзельнічаць у грашова ўвекавечванні памяці Александра Кулінковіча, можна будзе перавесці каму колькі не шкада. Мы уже сказали про тое, что усе грошы, сабраныя з канцэрта, з квіткоў, пойдуць на помнік Александру Кулінковічу. А ёсць уже нейкі, я не ведаю, эскіз, як будзе выглядаць гэты помнік? Хто этим займаецца? Я как бы от семьи, от Нерадюбеля занимаюсь этим вопросом. Вот, у меня есть, были идеи, есть идеи, как бы, поэтому сейчас ведем подбор скульптора. Вот, буквально после эфира я сегодня поеду встречаться с одним из. Вот, есть некоторое количество скульпторов, с которыми я встречаюсь, мы поговорим, и памятник... У меня есть идея памятника. Вот, эта идея, она должна быть... Вот, мне хотелось бы не говорить человеку, сделай мне вот так и так, а я хотел бы еще творческого человека, творчество увидеть в художнике, в скульпторе, который предложит свою мою идею переработанную показать вот хорошо. Макс, у меня еще до тебе такое вот пытание. Все ж таки, ты все жыццё альбо нейрадюбеля, альбо там вот за спиной нейрадюбеля, там такие шэры кардыналы. Ты ведаешь стаўленне да каманды, да удзельнікаў, да Кулінковіча таго, вот і публікі, і ўвогуле там, скажем, беларускага слухача, беларусаў, там калег по музычным цеху. Пасля смерти, вот калі прыгадваць эту фразу, што няма прарока ў сваёй айчыне, пасля смерти Александра, вот змянілася нешта, вот і все подумали, о, а ён же сапраўды быў гений, а мы вот 30 гадоў гэтага не заўважалі. Ну, да, так и стало. Я о том, что Саша гений, я узнал, кстати, вот сейчас исполняется 24 года назад, примерно, вот именно в этих числах я попал в группу Нерадюбель. И в 1995 году, когда уже записывал «Умные вещи», когда я проник вот вовнутрь этой музыки, когда записывал, я понял, что Саша гений. И у меня в жизни есть 2-3 человека, которые считаю гениями, которых я знал при жизни. Я этим очень горжусь. И сейчас я вижу, как просыпаются некоторые люди, которые понимают, что насколько это был большой человек, и насколько утрата ее можно соизмерить с уходом Мулявина, с уходом там Тихановича, с уходом Высоцкого. Вот, потому что такой труд, который он проделал в свою жизнь, это очень серьезно. Есть еще время, да? Сколько? Ну, уже одна хвилинка. Вот, да. и дело в том, что я знаю Сашу очень-очень близко и хорошо. Ну, он мне называл там: Макс, ты моя жилетка. Я могу только тебе рассказать, что у меня. А он был моей жилеткой. Он был мне как отец. И я приезжал собирать материал для концерта, и я приехал домой, Лена Кулінкович, и зашел в компьютер Саши. Вы знаете, компьютер — это отражение как бы человека, как он там все структуризирует. У него настолько все структуризировано, что мне даже с другой стороны показался, у него все по полочкам, альбомчики, отдельно тетрадки с вырезками газет. То есть человек был очень глубокий, глубже, чем казался со сцены. Вот с меня первый взгляд. Дякую вялікі. Я нагадаю, Макс Паравой, Владимир Плавінскі. Заўтра усе мы чакаем вас 25 кастрычніка у клубе Prime Hall на канцэрце, прысвечанай памяці Александра Кулінковіча. Лепшыя рок-музыкі Беларусі выканаюць песні Александра. 3 гадзіны канцэрт, майкі, розныя іншыя сюрпрызы. Чакайце, прыходзім, квіткі яшчэ ёсць, але, як Владимир сказаў, засталося іх ужо вельмі мала. Заўтра, 25 кастрычніка, Prime Hall, 19 гадзіна.